Миколай Матуковский, «Мудрая мер», частка другая. Той же кабинет министра усходнений, Нюра телефонистки, обступивши мудромер, разглядаюць яго, мацаюць руками, шептом размаўляюць між собой. Убачыўшы, што ідзе мурашка, разбягаюцца і займаюць сваё месца. Уваходзіць Папсуева, Вяршыла і Міралюбаў. Садзяцца. Вяршыла. Можна пачынаць, Мікалай Ягоравіч? Мурашка, можна, Віктор Паўлавіч. Вяршыла. Ну, хто першы? Добраахвотнікі ёсць? Папсуева здзіўлена. Вы хочаце пачаць з нас? Вяршыла. А з каго? Паколькі ўсе нашы супрацоўнікі нікуды зніклі, пакажам прыклад мы. Сядайце, Тамара Тимофеевна. Папсуева, я? Гэта вы мне? Вяршыла, вам, Тамара Тимофеевна. Вы мой першы намеснік, таму з вас і пачнём. Тым больш, што вы самі прапанавалі не купляць кота ў мяшку. Папсуева, вы сумняваецеся ў маёй прафесійнай кампетэнтнасці, ў маіх здольнасцях, Вяршыла. Іменна таму, што я не сумняваюся ні ў вашых здольнасцях, ні ў вашай кампетэнцыі, Тамара Тимофеевна, з вас і пачнём. Вы так бліскуча даказалі сваю эрудыцыю, столькі аргументаў прывялі ў абарону сваёй пазіцыі. Вы для ўсіх нас будзеце, як вы сказалі, лакмусавай паперкай, у лепшым сэнсе слова. Папсуева, але ж і Ягор Фёдарович, Вяршыла, Ягор Фёдарович, адны эмоцыі. Сваімі аргументамі вы загналі яго ў вугал. Прабачце, Ягор Фёдарович, але я хачу быць аб'ектыўным. Міралюбаў, згодзен з вамі, Віктор Паўлавіч, уся мая аргументацыя не варта пазногця на мезінчыку Тамары Тимофеевны. Папсуева, урэшце рэшт, я жанчына. Можа, вы загадаеце і распрануецца пад вамі? Вяршыла, Мікалай Ягоравіч, распранацца для кантролю не трэба? Мурашка, не. Апарат ловіць біятокі праз адзенне. Вяршыла, чуеце, Тамара Тимофеевна? Распранацца не трэба. Папсуева, я блізарукая, я не бачу адсюль ні шкалы, ні стрэлкі, а мне хацелася б самой. Міралюбаў, я пастаўлю крэсла перад самай шкалой. Мурашка збянтэжана. Прашу прабачэння. Я не папярэдзіў. Апарат мае гукавую сігналізацыю. Вяршыла, якую сігналізацыю? Мурашка, музычную. Вяршыла, растлумачце. Мурашка, усё вельмі проста. На пэўным участку шкалы гучыць пэўная музыка. Адначасова з лічбамі-паказчыкамі яна абазначае ўзровень інтэлекту. Вяршыла, цікава, які ў вас рэпертуар? Мурашка, класічны, з маленства люблю класіку. Чыстую, сапраўдную, не ў сучаснай аранжыроўцы. Вяршыла, гэта вы здорава прыдумалі. Значыць, я, седзячы за гэтым сталом, магу пачуць, хто ёсць хто? Мурашка, іменна так. Вяршыла, што ў вас азначае літара «Н»? Мурашка, норма, голас «нармаліс». Вяршыла, а што будзе іграць гэтая літара? Мурашка, танец маленькіх лебедзяў з балета Пятра Ільіча Чаўкоўскага «Лебедзінае возера». Вяршыла, у вас нядрэнны густ. Ну, а калі дойдзе да літары «Д»? Ну, калі трапіцца чалавек за сутнасцю некаторай часткі мудрасці. Мурашка, Міхаіл Клеафас Агінскі, паланэс, развітанне з радзімай. Вяршыла, ну, навошта ж вы, Мікалай Ягоравіч, такую цудоўную музыку аддалі літары «Д»? Мурашка, канфузліва, бачыце, Віктор Павлович, я у кожны музычны сігнал заклаў падтэкст. Вяршыла, ну, які ж падтэкст можа быць у літары «Д»? Мурашка, падтэкст развітання. Вяршыла, развітання з радзімы? Мурашка, не. Развітання з пасады, са сваёй ранейшай працы, з пэўнымі матэрыяльнымі дабротамі. Такое развітанне крышку сумнаватае. Вяршыла, вы лічыце, што яму ўсё ж прыйдзецца развітацца? Мурашка, упэўнены, інакш навошта ж праверка? Пауза, Вяршыла, увогуле нейкая рацыя ў вашым рэпертуары ёсць.
Ну, а літери П і Д – повний клієнт. Як буде йон гучать? Мурашка, на гетих літерах у мене запрограваний туш. Вершила, де ж логіка на літери просто Д? У вас полонез агінського, а на П Д туш. Туш, гэта ж гімн, яго іграюць толькі на урачыстасцях, на святах. Мурашка, я думаю, што выкрыць ПД – гэта таксама свята. Вершыла, якое ж тут свята, чаму радавацца? Мурашка збянтэжана, свята розуму, вышэйшай справядлівасці. Вершыла сваім намеснікам, як на вашу думку, логіка ў гэтым ёсць? Папсуева, лухта несусветная. Миролюбов выдатно задумано, браво! Вершила так, пяройдем на левую половину шкалы, ты, это что? Мурашка талент. Вершила, ага, мурашка гений. Вершила, як у вас агучен талент? Мурашка, Александр Порфирович Бородин, ария князя Игора, о, дайте мне свободу, з оперы князь Игор. Вершила, патэк зразумелы без тлумачэнню. А чым вы заразілі літару Г? Мурашка, Міхаіл Іванавіч Глінка, слаўся. Вершила, не адразу, вы можаце зараз прадэманстраваць, як гэта ўсё гучыць? Мурашка, у халастую датчыкі не ўключаюцца. Камусьці з вас трэба сесці ў гэтае крэсла. Вершила, ну што, Тамара Тимафеевна, апробуйце рэпертуар. Папсуева, Віктор Павлович, ви ведаєте мене уже не один год, ведаєте, що у мене вищейша адукація, премії, грамоти, подяки, навіть урадові узнагороди. І ви усю ще мені не довіраєте, сумніваєтеся. Вершила, іменно тому, що не сумніваюся. Я і пропоную почати з вас. Я, наприклад, упевнена, що апарат видасть вам Т або навіть Г. Папсуева, я ж вам сказала, я жанчына. Вершила так, а некалі у добрыя старыя часы урачы нават халеру і чаму на сабе выпрабоўвалі. Можа, вы рызыкнеце, Ягор Фёдорович? Міралюбаў, на данным этапе, Віктор Павлович, мне гэта супраць паказана. Вершила, чаму? І вы баіцеся? Міралюбаў, не, Віктор Павлович, не баюся, але я зараз знаходжуся ў такім заведзеным стане. Сёння ў мяне полюсы памяняліся, увесь плюс уніз пайшоў, а ўверх мінус, баюся скампраментаваць апарат. Вершыла так, значыць, і вы выйшлі з гульні. Нюра, ты збіраешся паступаць ва ўніверсітэт, не хочаш праверыць сябе? Перед поступленнем, Нюра, не, Віктор Павлович. Вершила, чому? Ти ж розумниця, з полуслову усе розумієш. З тобою працювати одна солода. Нюра, помиляйтеся, Віктор Павлович, я вар'ятка. Вершила, Нюра, гэта ж самопокльоп. Нюра, не, не покльоп, Віктор Павлович, я люблю чалавека. А у яго сям'я, дзеці, ён мене зусім не любіць. І не палюбіць ніколі. Я гэта ведаю. Усё роўна жыць без яго не магу. Раптам ускочыла і выбегла. Вершыла так. Ну што ж, нічога не застаецца. Пауза. Першым у крэсла сяду я. А вы услед за мной. Узнімаецца без асаблігага энтузіазму. Папсую. Восстановіцца перад крэслам. Я вам гэта не дазволю. Вершыла здзіўлена. Тамара Тимафеевна. Ну што вы баяліся за сябе? Я разумею, а чаму вы баіцеся за мяне? Паколькі вы не хочаце быць лакмусавай папёркай, ёй буду я робіць крок да крэсла. Папсуева, толькі цераз мой труп. Вершыла, што з вамі, Тамара Тимафеевна? Адкуль такі страх? Папсуева, я баюся не за вас. Вершыла, а за каго? За мудрамер? Папсуева, за ту высокую інстанцыю, якая... Назначила вас міністрам. Вершила, не разумею, Папсуева, ніхто, у тым ліку вы самі, не має права сумнявацца у правільнасці рашэння гэтай інстанцыі. Калі вас назначылі, значыць, вы таго варты. Вершила, не адразу, нас усіх назначылі сюды. Папсуева, іменна,
Тому ніхто з нас не має права вірити ніякому апарату більше, ніж ніхто. Інакше ми можемо докатитися, чорт ведає до чого. Вершила з полегкой садится у свое министерское кресло и сгаджается с Попсуевой, хоть выгляду не подае. Уваходит Нюра и сядает за свой стол, хавая мокрые очи. Вершила, что ж робить у таким разе? Аппарат мы обязаны проверить, каб дать свое заключение. Мы своими вачами повинны бачить его у работе, Попсуева. Отчувши, что небезпека отступила, есть пропанова у вашей приемной наведвальники. Вось давайте их и проверим. Пауза. Вершила. А коли яны не дадут сходы, Попсуева. Треба зробить так, каб яны не догадались, что это проверка. Вершила, подумавши. Робить это тайно, не попередивши, недобро. Навод на магнитофон нельга записывать человека, коли он не ведает. Попсуева, але ж гэта неофіцыйная праверка. Вынікі яе застануцца паміж намі. Мы ім ходу не дадзім. Пауза вершыла. Можа, правядзём гэтую працэдуру ў вашым кабінеце? Попсуева, можна і ў маім. Але ж яны запісаліся на прыём да вас і ведаюць, што вы пачалі прыём. Пауза вершыла, думае. Вершыла. Добра, прымаем такое рашэнне. Мы займаемся своей справой, а товарищ Мурашко своей. Мурашко. Виктор Павлович, мне треба, каб кожный обовязково сел у кресла с датчиками. Попсуева, ну, это не проблема. Егор Федорович, отсуньте от стола мягкие кресла и поставьте это. Миролюбов и Мурашко котят мягкие кресла у кутки кабинета. Мурашка ставить свое кресло каля стола, проверяя провады. Вершила, Миколай Егорович, каб не кидаться у вочи и не выкликать подозрения, сядьте крыху далей, вунь за той столик, вам будет зручно. Мурашка безумовно садится за столик у глубине сцены, миролюбо отчуваючи себе ніякого-то, як и вершила, можно нам увогуле пойти. Вершила, а хто будзе пратакол падпісваць? Мы павінны засведчыць усё, што адбудзецца. Калегіяльна. Нюра, з каго пачнём? Нюра, відаць, з бабулі. 82 гады. І прыйшла яна самая першая. Вершила, 82? Ёй ўжо няма куды спяшацца. Давайце пачнём з вынаходцы. Мне ўжо нехта званіў пра яго. Не памятаю, хто. Сказалі, што гэта будучы нобелеўскі лаўрэат. У яго нешта незвычайнае. Мікалай Ягоравіч, вы толькі не адразу дайце нам пагаварыць з чалавекам, вырашыць пытанне, а потом ужо к канцу уключайцеся. Мурашка зразумеў. Вершыла, зрабіце ласку. Нагадайце рэпертуар. Каму што? Мурашка, гома нармаліс, танец маленькіх лебедзяў. Вершила, записываючи для памяти, танец маленьких лебедзяў. Мурашка, літара Д, клиент, развітанне з радзімы. Вершила, піша, Агінскі, развітанне з радзімы. Мурашка, ПД, вершила, не трэба расшифровыць. Запомню, туш, піша, падумайце, усё з чым замяніць. Усё ёсць у гэтым свяце розуму. Як вы сказалі, нейкая нацяжка. Дайце яму што-небудзь не наша, замежная, які-небудзь рок ці блюз. Мурашка, Віктор Павлович, у мяне ж толькі класіка. Вершыла, пашукайце што-небудзь з заходняй класікі. Мурашка, падумаю, левая палавіна шкалы Т, вершыла, памятаю, талент. О, дайце мне свабоду, піша. Што ў вас далей? Мурашка, Г, Ені, слаўся Міхаіла Івановича Глінкі. Вершыла, падумайце над літарай. Непрыемна гучыць, рэжа вуха. Мурашка, слаўся, непрыемна гучыць. Вершыла, я пра літару кажу, а не пра музыку. Музыка цудоўная. Ну што, таварышы, пачнём? Пауза. Выпівае вады з графіна, хвалюецца. Нюра, будучага нобелеўскага лаўрэата.
Нюра виходить і одразу вертається за йою у кабінет, улітає Іван Петрович Залівака. Залівака, вітаючися з кожним за руку, кожному говорить: «Залівака Іван Петрович, ви находник!» Вершила, показуючи на випробувальне кресло: «Сядайте, Іван Петрович!» «Залівака, не могу! Гару пылає! У мене кожна секунда на уліку! Хочу творити для держави, для народа!» Бегає по кабінеті. Вершила, тоді і я мушу устать, каб розмовляти з вами на ровні. Приузнімається з кресла. Залівака: «Что вы, что вы?» Валиться у експериментальне кресло. «Вам Михаил Семенович звонив?» Вершила: «Хто?» «А, звонив!» Залівака: «А Пал Палыч?» Вершила: «Звонив!» Залівака: «Значить, ви уже у курсі?» Вершила: «У агульних рисах!» Залівака: «У вас є можливість увести в історію сусвітньої науки?» Вершила: «Яким чином?» Залівака: «Зусім просто. Ось на гэтай паперці треба вашей рукой надкресліть некалькі слов. Выделить сродки на поспяховое завершение науковой працы Залівакі Івана Петровича. Бачите, кольки людей уже написали гэтае слово? 15. Вы будете 16-м, и больше от вас ничего не потребуется». Вершила, беручи у Залівакі паперу: «Кольки сродков треба для поспяхового завершения ваших доследований?» Залівака: «Ад, дробязь! 30 мільйонів, і ми одразу ж виграємо економічне спаборництво з капіталізмом. Згадіться, що гэта варта не 30 мільйонів, мільярди, трильйони». Вершила: «У чим сутність вашого винаходництва? Ми повинні ведати, на що санкціонуємо 30 мільйонів». Залівака: «Винаходництво? Відкриття?» Вершила: «Хай буде так. Некілька слов про ваше відкриття». Залівака: «Я працюю над вывядзеннем новой породы курэння сушак. Яны будуць кудахтаць не пасля таго, як знясюць яйка, а перад гэтым, разумееце? Да яйка куд-куд-куды, куд-куд-куды». Вершыла: «А якая розніца, калі яны будуць рабіць гэтае самае куд-куд-куды? Да яйка ці пасля яго?» Залівака: «Што вы, велізарная, агромністая, мы створым адзіны цэнтр у краіне са спеціальнай апаратурай. Цэнтр будзе звязаны прамым провадам з усімі куратнікамі». Я хацеў сказаць, з усімі птушкафермамі і птушкафабрыкамі. Па спеціальнаму сігналу цэнтра усе куры пачынаюць кудахтаць. Разумееце, уся краіна адразу куд-куды, куд-куды, куд-куды. Вершыла: «А што далей?» Залівака: «Вы яшчэ не зразумелі? Далей усе куры нясуць яйкі адразу па ўсёй краіне». Вершыла: «Дык яны і без спецыяльнага сігналу нясуцца». Залівака: «Ха! Мы ж будзем падаваць сігнал для кудахтання не адзін раз у дзень, а два, тры, пяць разоў, пяць яек у дзень ад кожнай курыцы, уяўляеце? Мы ж усю краіну закідаем яйкамі. Што краіну, свет? Мы не толькі людзей, мы свіней, кароў, авечак будзем карміць яечняй. Вось вам і вырашэнне бяльковай праблемы». Ускочыў зноў забегу па кабінеце. Вершыла: «Сядзьце, Іван Петрович, сядзьце!» Залівака: «Не магу! Не сядзець, дзейнічаць трэба!» Вершыла: «Вы мне прымушаеце!» Прыўзнімаецца з крэсла. Залівака: «Даруйце, забыўся!» Валіцца ў крэсла. «Міралюбу, у мяне адно пытанне да Івана Петровича». Вершыла: «Калі ласка, Ягор Фёдорович, гэта мой намеснік». Залівака, ускочыўшы, кланяецца: «Вельмі прыемна, вельмі!» Падскочыўшы, цісне руку Міралюбаву: «Хоць мільён пытанняў, любы. У мяне кожнае пытанне па тры адказы, АБВ». «Міралюбаў, скажыце, Іван Петрович, а певень вытрымае?» Залівака: «Што вытрымае?» «Міралюбаў, ну, каб курыца несла некалькі яек у дзень. Ён жа таксама прымае нейкі ўдзел у гэтай справе». Залівака: «Канечне, яму будзе нялёгка. Давядзецца папрацаваць, закасаўшы рукавы. Але ў мяне і гэтая праблема прадугледжана. Мы кожнай курыцы дадзім па персанальным пеўню, як ва ўсіх пернатых і млекакормячых». Вершыла: «Вы ўжо правяралі сваю ідэю?» Залівака: «А як жа, у лабараторных умовах.
На одной курице бегает по кабинете. Пробачьте, забылся. Валится у кресла, вершила мушки, узнимается, вершила. Який выник, заливака цудовный, казачный. Вось акт об эксперименте. Вось протоколы заключения в ученого совета. Вось резолюции 7 министров. Письмы 2 академиков, якія подтримливают идею и готовы сами принять удел у эксперименте. Правда, ободва яны на пенсии, але у принципе гэта не мае значения. Вершила, проглядаючы паперы, на что вы хочете потратить гэтае 30 миллионов. Заливака 30 – это только для початку, так сказать, на нулявы цикл. Мне потребны на ДИ куразнаўства, вылечанный центр и своя экспериментальная база. Як бачите, прошу минимум у масштабах краины. Это копейка. Грош, а выигрыш триллионы. Вершила. Ваша думка, Тамара Тимофеевна, Попсуева, проблема бялка. Самая вострая биологичная проблема у свете. И калі б удалось ее вырашить, сапраўды Нобелевской не шкода. Вершила, что скажете вы, Егор Федорович? Миролюбов философски. Одной вымовой больше, одной меньше. Вершила, Нюра, зеленый. Нюра, калі ласка, Виктор Павлович, протягивает зеленый оловок. Вершила, узнявши оловок. Значит, вся краина одразу. Заливака, уся, куд-куды, куд-куды, куд-куды. А потом горы яек, манбланы, Гималая. Заливака не поспевая договорить, оглушально гремить туш. Усе ж одразу уздрыгнули от нечаканности. Туш прогремел один раз, другий, третий. Вершила, эй, вы там, на палубе, спыните музыку. Заливака, что вы, не треба, это ж так символично. Великая пауза, вершила, думает, сумневается и нареште отсовывая от себе паперы. Вершила, вот что, Иван Петрович, покуль что я не могу подписать вашу просьбу. Заливаха страшенно уражены такой нечаканностью. Не можете? Чому? Вершила, бачите, якая справа, Иван Петрович. У вас тут не хапая одной резолюции, и тому я не могу подписать. Заливаха, як не хапая? Там 15 резолюций, усе станоўчыя. Резолюции 7 министров, навод министра финансов. Что вам еще треба? Вершила, у вас нема резолюции министра харчавання, а ваш институт будет подпорядковываться ему. Потребна его виза, Иван Петрович. Заливака, лічите, что она у вас уже есть. Там у меня тетка и двоюродный брат працуюць. Откуль мне одразу сюды? Вершила, без особливого энтузиазму. Откуль до нас? Заливака, вельми удячны, вельми, не развитвуюся, про годину буду у вас. Вылетая из кабинета, пауза. Вершила, вы упэўнены, Миколай Горович, что ваш аппарат дал правильную оценку. Мурашка, больш чым упэўнены. Вершила, а чаму так гучна? Мурашка, надта высокі ўзровень біятока ў мозку. Вершила, звар'яцець можна, у яго ж 15 резолюций, 7 міністраў, дактары навук, акадэмікі, заключэнні вучонага савета. Усе ж яны думалі хоць адным паўшар'ем. І то атрымліваецца многа. Міралюбо, а можа усе яны яго цёткі і двоюродныя браты? Вершыла, пакіньце, Ягор Фёдарвіч, я сур'ёзна. Мурашка, апарат нават зашкалила. Вершила с жахом. А я ж лезь не подписал. Просто гипноз некий, пауза. Что ж отрымливается, Миколай Егорович? Что ваш аппарат выратовал нам 30 миллионов? Мурашка виновата. Выходит так. Вершила, усё еще нияк не может супокоиться. А лишь министры, академики, протокол. У вас, Миколай Егорович, хоть один министр стоит за спиной, хоть один академик. На худы конец, хоть бы доктор навук, один. Мурашка, ни водного. На словах усе за, а паперки резолюции ни водной. Попсуева, одна писанная резолюция важить больше, чем 100 вустных. Треба было поверить академикам. Нам сумняваться у их компетенции
Мурашка, апарат працює нормально. Головой ручаюся. Павсуєва, що ми понесемо високому начальству, коли яно нас покліче? Вашу голову чи апарат? Вершила, що ж робіть? Нам треба докладно ведать, а не приблизно. Павсуєва, треба продовжить випробування. Коли апарат знову зреагірує аналогічно, викинуть його разом з автором. Вершила Тамара Тимофеевна. Павсуєва, а що? Жили спокойно, мирно, писали резолюции. Никто николи не сумнявался у их правильности. А теперь сядим и ломаем голову. Пауза вершила. Нюра, кто там наступный? Нюра, директор фабрики легкого и среднего одения крутая Нина Ивановна и три ее ассистентки. Вершила до мурашки. Вы можете проверить у всех четырех одразу? Мурашка, нет, только по одной. Вершила до Нюры, нехай уваходить одна, без ассистенток. Нюра, отчинивши дверь, уваходьте Нина Ивановна. Уваходить крутая. Крутая. Добрый день. Вершила, добрый день. Знову вы, Нина Ивановна. Крутая, знову я, Виктор Павлович. Вершила, сядайте, показывая на выпробовальное кресло. Крутая, кресло у вас некое дивное. Ранее я его не бачила у вас. Вершила, сучасный дизайн. Мастаки мудрахелець. З чим на гэты раз, Ніна Івановна? Крутая. Усё ж з тым жа, Віктор Павлович. Як заўсёды, зацвердзіць асастымент нашых будучых тавараў. Вершыла, для чаго існуе ваш уласны міністр? Крутая. Для накашкі. А справу можаце вырашаць толькі вы. За вамі апошняе слова. Вершила, легко живеться вашему министру, як у Христа за пазухой. Покажите ваш ассортимент. Крутая кладей перед им паперы и починая уважливо оглядать кресло, у яким сядить. Усе напружено назирают за ей, только вершила читая паперы и робить отзнаки алоука. Наво что вам столько трусов на 10 годов наперед, то вы кажете, что вам мужчин не хапая, а то вы трусы плануете, аж на 3 армии. Крутая, наши доследования показали, что и они хутко сношиваются от сучасных креслов, штаны-то и ничего вытрымливают, а вот трусы, покольки они с бавовны, выходят со строя дотерминово. Вершила, вы же ведаете, что бавовны не хапая, робите с синтетики. Крутая, спробовали. Мужчину один голос запротестовали. Сказали, что отчувают себе, як у панциры, и искры у ночи сыплются. Вельми уже кволы ваш брат пошел. Ранее полотняное носили и не скардилися, а теперь, бачите, подавай вам чистую бавовну. Вершила, узнимаючи голову от папер. Ну, ведаете, это уже самое соправдное марнотравство. Крутая, что вы маете на увазе? Вершила, деликатно показывая на своей груди. Это самое пристосование. 3 миллиона. И они ж будут лежать мертвыми грузом на базах. А изменится мода их же потом на тюбе. Цейки, ці кепки не перайначыш. Крутая, вы ведаеце, колькі у нас жанчын. Вершыла, ну, не на кожная жана з яны іх носяць. Крутая, яны іх носяць. Калі б вы іх там насілі, Віктор Павлович, вы б без розуму падпісалі на 10 мільёнаў, каб з 10 адзін выбраць. Вершыла, значыць, бераце не якасцю, а колькасцю. Осудженная практика. Крутая. Ну, а что ж робить, Виктор Павлович? Закупите нам французское обсталявание. Французские материалы лучший станец маленьких лебедев. Что это у вас? Музычная пауза? Аэробика? Вершила, не. Это наши техники аппаратуру проверяют. Пауза. Вершила, думая, вагается. Добра, Ніна Івановна, я вам ставлю не 3 мільйони, а 5. 10 – гэта вы ўжо занадта. 5 мільйонаў на першы раз хопіць? Крутая, ну, Віктор Павлович, не чакала. Шчыра прызнаюся, думала, што і за 3 мільйоны давядзецца з вамі ў загрудкі.
А вы такие царский подарунок нам поднесли. Вершила, ну, повинен же я быть рыцаром. Жаншины моя слабость. Есть еще пытание, Нина Ивановна? Крутая есть. Треба зацвердить несколько новых моделей на летний сезон. Мы хочем выпускать из литерой Н и аттестовать на знак якости. Вершила, где ваши модели? Крутая тут, подошедши до дверей клича. 45-90. Уваходит первая ассистентка, брюнетка. Профессийным кроком ходит перед столом, робит профессийные позы. Манекенщицы. Модель 45-90. Мастак-модельер Марина Стрижова. Костюм рекомендуется для загородных прогулок. Зверните увагу, сучасный модный силуэт, сучасные тканины. Але это не просто костюм, а костюм-загадка. Вершила загадка? Крутая, допустим, женщина не поспевая вернуться с загородной прогулки або дачи до дому, как перепрануться. А вечером яна повинна быть у театры. Мы предугледили и такий вариант. Прогулочный костюм становится вечерним. Ассистентка робит несколько рухов, и черные штруксы перетворваются у вельветовую спадницу Макси. Вершила с захоплением. Гениально! Это как раз то, что треба сучасной женщине. Зацверджаю. Давайте вашу наступную модель. Крутая, подошедши до дверей. 47-12. Уваходит другая ассистентка. Шатенка. Модель 47-12. Мастак Игорь Примаков. Ансабы для дома на каждый день. Многие лічаць, что дома женщина может ходить у любым одене. Это великая и трагичная помылка. Женщина повинна быть пригожей и привабной заусёды и усюды. И у першую чергу дома, перед мужем. Тривалость семейных односин залежить от хатнего одения женщины. Хотелось б, Виктор Павлович, звернуть вашу увагу на такую характерную деталь, якая подкресливая полную ровность сучасной женщины с мужчином, ее незалежность и самостойность, все то, что дала ей эмансипация. Наш костюм предугледжвы элегантный рабочий пояс женщины. Шатенка мгненно вымая сумки пояс и зашпильвая его на себе. Этот пояс под рантаж тривало замацовывая на жаночей талии маленький топорик для рубки мяса и сячения дров. Ножовку по древе и металле, мотолоток, плоскогубцы и кусашки, два напильники, брусок и расшпиль, набор ножиков и ножницы, звычайные и для бляхи. Правда, прихожа и, главное, срушно, у любой момент все под рукой. Ни водного лишнего руху. Вершила с захоплением. Послухайте, это ж не модель, это ж чудовное выноходництво. На его треба одразу же брать авторское посведжение и запатентовать. Обовязково скажите мне, коли выкинете у продаж. Это ж наилепший подарунок на 8 соковика. Да и на Новый год так само. Да, ассистентки, вы можете исти, я веншую вас. Шатенка выходит. Крутая клича 50-99. Уваходит Венера Миловская у вельми смелым купальнику. Вершила навод приузнялся и обомлел от захопления. Модель 50-99. Мастак Владимир Юрин. Пляжный костюм. Прошу звернуть увагу на такую модель. Максимум открытого тела для солнца и поветра. Подобается? Вершила, не отрываючи вачей от модели, бездапаможно разводить руками. Юрин – наш лепший мастак, специализируется на пляжных костюмах. Вершила, гэта отшувается. Да, блондинки, подойдите ближе, вось сюды, сядайте у гэтае кресло, расслабляйтесь.
Не точися, любуються прихожостю моделі. Асістентка сядає у кресло і приймає позу зачарування. Вершила зусім розм'як. І тут нечакано загучав полонез агінського розвітання з Радзімой. Твар Вершила одразу закам'янів, набув ворожний вигляд. Крутая, ну як, Віктор Павлович, зацверджається? Зацверджається? Вершила не одразу опошню? Ні. Крутая, що ви, Віктор Павлович, такий чудовий ансамбль на розхват поїзі. Ми його будемо пропоновувати на знак якості. Підписуйте. Вершила, а на їм хопіть місце, каб поставити знак якості. Крутая, до асистентки, ти можеш йти, Галя. Асистентка виходить явно покриджена, але виходить усе ж професійно, граціозно, як і треба Венери Міловської. Я вас сьогодні не познаю, Віктор Павлович. У чим справа? Вам же спочатку сподобалася модель. Я ж по очах ваших бачила. Вершила, розумієте, Ніна Івановна, у кожному предметі повинно бути одинство форми і змісту. Кожний костюм, як вам лепі сказати, повинен підкреслювати розум, інтелект чоловіка, його сутність. Крутая, при чим тут розум, Віктор Павлович? Гэта ж пляжный костюм. Навошта на пляже интеллект? Пляж не институт кибернетики. Вершила, Нина Ивановна, я зацвердзіў усе ваши позиции, а их 137. Гэтую позицию я зацвердзіць не могу. Крутая, ну повинны ж быць нейкія аргументы. Чаму? Вершила, гэты з вашага дозволу костюм – падман. Ён заводзіць чалавека ў ілюзорны міражны свет. Ён адбірае ў чалавека інтэлект. Крутая, господзе, даўся вам гэты інтэлект. На дэманстрацыі мод гэты костюм спадабаўся ўсім. Вершыла, ха, костюм, фігавыя лісткі, трыліснікі. Мы ж з вами, Ніна Івановна, павінны думаць аб маральнасці і нявіннасці тых, хто будзе насіць такія костюмы і хто будзе на іх глядзець. Я лічу вас, Ніна Івановна, больш сур'ёзным кіраўніком. Крутая, а я, Віктор Павлович, ніколі не думала, што вы такі пурытанін. Не давяраеце нашым лепшым майстрам. Яны атрымліваюць спецыяльныя прызы ў Лондоне і Парыжы. Вяршыла, гэта вам не Лондон і не Парыж. Ніна Івановна, крутая, бачу, хто вы такі, што бярэце на сябе смеласць выносіць пры сутрэчам, у якіх вы, якія вы не зусім разумееце. Вяршыла, ах, не разумею, а чаму ж вы штодня бегаеце да мяне узгадняць свае мадэлі? Крутая, мяне прымушае рабіць гэта мой міністр. Вяршыла, ах, ваш міністр, а чаму ён сам не зацвярджае свае трыліснікі? Баіцца? Крутая, падышоўшы да Вяршылы, ведаеце, хто вы, Віктор Павлович? Вяршыла, ведаю. Міністр узгадненняў. Крутая, не, вы не міністр, Віктор Павлович, вы пень у штанах. Пень на дарозе, які не аб'ехаць, не абысці, выходзіць моста кругнуўшы дзвярамі. Няёмкая пауза. У прысутнасці падначаленых назвалі міністра пнём. Папсуева, прыгожы ансамбль. Вяршыла, прыгожы, вы б яго надзелі, Тамара Тимофеевна? Папсуева, ну ведаеце, пры маёй пасадзе я думала, што мужчынам такое падабаецца. Вяршыла, вы не бачылі, вы не былі мужчынам. Адкуль вам ведаць пры вашай пасадзе, што ім падабаецца, а што не? Нюра, Віктор Павлович, таму прыёмна яшчэ бабуля чакае. Вяршыла, якая бабуля? Нюра, пенсіянерка, загуменная Кацярына Антонаўна. Вяршыла, а, зусім забыўся, запрашай. Нюра выходзіць і тут жа вяртаецца, услед за ёй выходзіць мілая сімпатычная бабуля. Яна спынілася каля парога і корпаецца ў сумцы. Праходзьце, бабуля, сюды, бліжэй да стала. Што вы там спыніліся ў парозе? Загуменная,
Зараз мої дітки зараз вимають сумки хатні тапки, надіває їх замість стареньких, стоптаних пантофлів. Затим бережливо розгортує носову хустинку і чапляє на жакет орден маці героїня. Тільки після гэтага іде до стола. Вершила виходить ёй на сустраж. «Добрий день, Катерина Антоновна показує на тапки. А гэта ви навошта?» «Закумена, ну што ви, товариш міністр? У вас тут так пригожа, так чисто, ступіць боязна. Тут же люди прибираються, їх поважаць треба». «Вершила, сідайте, Катерина Антоновна сюди, подсовує ёй випробувальне кресло. Тут вам буде зручно. А гэта у вас што?» Загуменная мать героиня. Вершила, ух ты, первый раз бачу сблизку. Кольки ж у вас деток? Загумена, ай, не так уже и шмат, 11. Вершила, 11, и усе живые? Загуменная, усе, дякую Богу. Есть сярод их и урачи, и инженеры, и старшиня колгаса, навод один академик есть. Вершила, вось гэта семейка, да папсуевай, вось каго трэба браць прыклад, Тамара Тимофеевна, и унуки есть. Загуменная, а як же без унукаў? Раунюсенька, 33, по трое на кожнага, вось праўнукаў, пакуль малавата, шастёра усяго. Вершила, ну, ведаеце, Кацярына Антоновна, я вам за такое героя Савецкага Саюза не пашкадаваў. Не то, што нынешняе племя. Загуменная, ай, мае вы дзеткі, цяпер жа людзям часу няма. Яны то тэлевізар глядзяць, то музыку круцяць, то на сходах розных сядзяць. Калі б было меней сходу, можа б і дзяцей было больш. Вершила, не забываюць яны вас. Загуменная, хто дзеткі? Ну што вы, таварыш міністр, мае дзеткі не такія. Кожнае свята прыязджаюць і на мае, на кастрычнікі, на Новы год. Як панаедуць, то не ведаю, дзе пасадзіць, дзе каго пакласці. Хоць і пяцістенка, а месца не хапае. Вершила, а як з гэтым матэрыяльна памагаюць? Загуменная, ай, і не каражыце, таварыш міністр, кожны месяц па некалькі пераводаў. Не паспяваю і на пошту бегаць. Я ж яшчэ і пенсію атрымліваю, хоць і невялікую, але ўсё ж атрымліваю. Ведаеце, колькі ў мяне на кніжцы? Нахіляецца шэптам, аж 7000. Як раней, то, відаць, мяне ўжо даўно б раскулачылі. Вершыла, ну што вы, Кацярына Антоновна, вашы грошы, святыя грошы, а сюды вы па якой справе? Як бачу, ніхто вас увага не абыходзіць, ніхто не крыўдзіць. Загуменная, каб жа не крыўдзілі, я ўжо ўсіх абышла. Некалькі пар пантофляў стаптала, а праўды так і не знайшла. Вось у адным месцы мне і падказалі, што толькі вы і можаце мне дапамагчы. Вершыла, вось чортавы бюракраты, такога чалавека прымушаюць хадзіць па інстанцыях. А на каго ці на што вы скардзіцеся? Хто вас пакрыўдзіў? Загуменная, я не скарджуся, таварыш міністр, даруйце. Як вас па бацюшку? Вершыла, Віктор Павлович. Загуменная, не скарджуся, Віктор Павлович, я прашу за свае грошы, прашу, а з мяне к 5. Некаторыя нават гэтай самай псіхічкай называюць. Вершыла, такіх трэба здымаць з работы і на 15 сутак, каб 10-му заказалі. А што вы просіце, Кацярына Антоновна? Загуменная, ай, дробязь, Віктор Павлович, нават няёмка гаварыць. Вершыла, смела гаварыце, мы вас правільна зразумеем, на тое мы тут і сядзім. Загуменная, дамавіну хачу заказаць. Вершыла, не адразу, што заказаць, загуменная? Дамавінку, у якой на могілкі адвозяць. Вершыла, наколькі я ведаю, ёсць жа спецыяльныя камбінаты, а ў вашым раёне няма такога? Загуменная, камбінат-то ёсць, а мой заказ не прымаюць. Кажуць, не положена. Вершыла з абурэннем, дажыліся, дабюракраціліся, дакаціліся. Нюра, знайдзіце мне нумар іх камбіната, я сам з імі пагавару. Нюра, зараз, Віктор Павлович. Вершыла, з'яву вас пры сабе? Загуменная, пры сабе, дзеткі. Корпаецца ў сумашцы, вось заўсёды так. Калі трэба, як скразняком змахне, ага, вось яна.
Протягиваю паперку Вершилу. Вершила, еще не разгорнувшись, з'яви. Хто ж у вас помер, Катерина Антоновна? Заогуменне, ніхто, дякую Богу, усе живі і здоровенькі, Вершила со здивленням. Для кого ж ви труну заказуєте? Заогуменне, для себе, мої дітки. Усеагульне ошеломлення попсує вокруціть пальцями каля скроні, стараючися, каб гета убачу Вершила. Вершила для себе, але ж ви ж яще даруйте жива. Загуменна, а як же я поспею заказать, калі помру? Вершила бабуля, у вас 11 дітей і 33 онуки. Няўжо яны не поклапоцяцца? Загуменна, ай, про што вы кажаце, Віктор Павлович? Вядома поклапоцяцца, але навошта ж ім лішні клопат? Хадзіла я ў той камбінат, там заўсёды чарга. Люди нервуются, плачут, лаются и на тех, кто живе, и на тех, кто помер. Ведаете, кольки я за свое житье у чергах настоялася? Уга, по хлеб, по мыло, по керосин, по ркаль, по муку, по масло, по селедку. Коли скласти усе гэта у одно местейко, 20 годов с моего життя выкраслить треба. Даль Бог не меней. Не хочу, каб мои дети праз мяне яшчэ у чарзе стаялі, не пакоіліся, перажывалі. Я ж не толькі дамавінку, я і стужкі да вяночку хачу заказаць. Ад іх імя, няхай прыедуць яны на ўсё гатовае і паплачуць трошкі па мне. Яны ж у мяне вельмі харошыя. Заняты ад ночы і да ночы, то канферэнцыя, то сімпозіум, то футбол. Вершыла, ну, матуля, усякая чуць даводзілася, а такую чую першыню. Аналагаў яшчэ не было. І дзе ж вы, прабачце, будзеце трымаць дамавіну? Загуменная ў хаце за шырмачкай. А як адчую, што пара мая прыйшла, перапрануся во ўсё чыста і лягу, нікому ніякіх клопатаў, толькі перад гэтым усім тэлеграмы пашлю. Нечакана вельмі гучна закручала арыя князя Ігара. О, дайце, дайце мне свабоду. О, якая прыгожая музыка ў вас, проста сэрцу ёй купаецца. А то цяпер, як пачнуць дзьмуць, ва ўсім калгасе шыбы з вокнаў высыпаюцца. Вершыла, справіўшыся з хваляваннем. Можа, мяне і асудзяць, але просьбу вашу, Кацярына Антонаўна, я выканую. Загуменная расчулена, дзякую, сынок. Вось не дарма ж падказалі людзі да цябе ісці. Толькі ты ўжо, калі ласка, напішы, каб прыгажэйшая была. Грошы ў мяне ёсць, я заплачу, жыццё ў мяне, ой, якое было. Не дай Бог нікому такога, то хоць паляжу ў прыгожым доміку, гэта ж ужо апошні будзе. Вершыла, напішу, каб самы прыгожы быў і бясплатна. Загуменная спалохана замахала рукамі. Не-не, не трэба бясплатна, што пра мяне людзі скажуць. Я ж багата, вось толькі калі можна, напішы ты, сынок, каб з дубу зрабілі. Я разумею, чаму ты глядзіш на мяне. Думаеш, з глузду з'ехала бабка, нібыта не ўсё роўна ёй, у якой дамавіні будуць яе костачкі тлець. Ды не, мне ўсё адно, а раптам я яшчэ затрымаюся на гэтым свеце. А шашаль возьме ды паточыць маю дамавінку, калі яна будзе з простых дошак змайстравана, а дуб яму не па зубах. Вершыла хутка піша, дае з'яву. Вось, Кацярына Антонаўна, напісаў, каб без усякай чаргі, самую прыгожую абавязкова з дубу. Загуменная, дзякую, сынок, праўду кажуць, свет не без добрых людзей. Дзякую, нізка кланяецца Вершыла. Хоць я ў Бога і не веру, але памалюся за цябе. Сардэчны ты чалавек, хоць і міністр, кланяецца Папсуевай і Міралюбаву. І вам, дзеткі, дзякую. Ідзе да дзвярэй, нізка кланяючыся. Там яна здымае тапкі, зноў надзівае пантуфлі і яшчэ раз пакланяўшыся выходзіць. Вялікая пауза, Папсуева, вар'ятка нейкая. Трэба праверыць, ці не збегла яна з навінак. Вершыла,
не вытрымлівае і крычыць: «Замаўчыце, Тамара Тимофеевна, замаўчыце, яна не вар'ятка, яна разумнейшая за нас з вами». Папсуева: «Калі кожная бабуля захоча яшчэ пры жыцці заказаць сабе дамавіну, у чым будзем хаваць сапраўдных нябожчыкаў?» Міралюба узнімаецца, падыходзіць да Папсуевы і, гледзячы ёй у вочы, пачынае лічыць: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Вяршыла спакойна: «Ягор Фёдарович, сядзьце на сваё месца». Падае першай тэлефаністкі кавалачак паперы: «Люда, закажыце мне вось гэты нумар тэрмінова». «Таварышы, думаю, усе вы пераканаліся, што апарат працуе бездакорна. Яго трэба неаднакратна зацвярджаць і запускаць у серыю. Паколькі думкі падзяліліся, пратакол зараз падпісваць не будзем. Справа не зусім звычайная. Я павінен параіцца». Першая тэлефаністка: «Віктор Павлович, здыміце пяты, там абанент, якога вы прасілі». Вяршыла па тэлефоне: «Мама, гэта ты?» «Ага, гэта я, Віктор, Віця. Ды не, нічога не здарылася, проста захацелася пачуць твой голас. Як ты там, здароўе як? Я пытаюся, як здароўе. Можа, лякарства, якія патрэбны? Што я хацеў? Хачу сказаць, што ў нядзелю мы прыедзем да цябе ў госці. Ага, усе, і Наташа, і дзеці, мы засумавалі па табе. Гэта ж колькі не бачыліся. Не, на гэты раз не ашукаем. Абавязкова прыедзем». «До сустрэчы, мама. Цалую цябе». Паклаў трубку, доўга сядзіць моўчкі. «Значыць, я пайшоў. Прашу не разыходзіцца і чакаць мяне. Вы, Мікалай Ягоравіч, таксама будзьце тут». «Мурашка, добра, Віктор Павлович, буду чакаць». Вяршыла выходзіць, святло паступова гасне. Нейкі час на сцэне поўная цемра, потым на сцэне пачынае святлець. Гэта ўжо раніца. Няма тэлефаністак і Нюры. Папсуева і Міралюба спяць там, дзе сядзелі, вельмі асцярожна, аглядаючыся. Ціхенька узнімаецца Міралюба. Ён на пальчыках падыходзіць да выпрабавальнага крэсла, павольна абыходзіць яго некалькі разоў, дакранаецца да бліскучага паўабруча. Спачатку адным пальцам, затым далонню, затым ужо абедзвюма рукамі. І боязна, і надта ж хочацца. Нарэшце ён асцярожна садзіцца ў крэсла. Пауза. Пачынае гучаць танец маленькіх лебедзяў. Міралюба шчасліва усміхаецца, заплюшчыўшы вочы і слухае. Слухае цудоўную мелодыю. Яму нават не хочацца ўзнімацца з крэсла, але ён прымушае сябе ўзняцца. Ён на пальчыках, я ў балерына, танцую танец маленькіх лебедзяў, выкідваючы такія фантастычныя па, якія і не сніліся маленькім лебедзям. Пад музыку танцуючы, ён ідзе на сваё месца і, шчасліва усміхаючыся, засынае. Цяпер ужо здаецца па-сапраўднаму гома нармаліс. Большага ён і не хацеў. Папсуева ціха узнімаецца і падыходзіць да Міралюбава. «Ягор Фёдарович, Ягор Фёдарович, грамчэй, Ягор Фёдарович». Але шчаслівы Міралюбаў спіць як дзіця. Папсуева падыходзіць да мурашкі таксама спачатку ціха, а затым грамчэй кліча яго: «Мікалай Ягоравіч, Мікалай Ягоравіч, прачніцеся». Спіць моцным сном, і мурашка супакоены тым, што нарэшце яго з'явілася рэальная надзея. Папсуева надзвычай асцярожна крукамі падыходзіць да магічнага крэсла. Доўга не адважаецца, але вельмі ўжо вялікая спакуса, якая ўрэшце прамагае Папсуева ціха. Па сантыметры ў секунду апускае сваё цела ў крэсла. Села чакае. Маўчанне. Папсуева крыху паёрзала ў крэсле, прыўзнялася і зноў села. Адзін раз, другі, і раптам рэслака аглушальна грыміць туш. Ён, як прашча, выстрэльвае з крэсла Папсуеву і ў адзін міг пераносіць яе на тое месца, дзе яна перад гэтым спала. Падхапіліся спалоханая мурашка і Міралюба. Толькі Папсуева спіць, а туш грыміць. Уваходзіць Вяршыла. «Вяршыла, што тут у вас адбываецца? Чаму такое землетрасенне? Хто ўключыў? Мікалай Ягоравіч, спыніце музыку. Вы ж увесь горад на ногі уздыміце». Мурашка, завіхаючыся каля апарату: «Нічога не разумее.
До парати ніхто не підходив, а його зашкалила і замкнула. Попсуєва злорадно. Ну, тепер бачите, без усякої причини і зашкалила, і замкнула. Я ж казала, що гэтому сепаратару нельга верыць, а ви хочете вирашаць ім чалавечы лёс. Вершыла, зрабіце ж вы што-небудзь. Мікалай Ахоравіч, нарэшце мурашку удалося уціхамірыць свой мудрамер. Ён націснуў некую кнопку, і ў кабінеце ўсталявалася напружаная цішыня. Усе уважліва глядзяць на Вершылу, але на яго твары такая складаная гама пачуццяў, што прачытаць яе немагчыма. Ён нават знешне змяніўся, стаў нейкім іншым. Ён прайшоў за свой стол, сеў і доўга маўчыць. Міралюбаў, ну што, Віктар Паўлавіч, Вершыла не адразу. Віншую вас, таварышы, нас скарацілі. Папсуева, каго іменна паўза Вершыла? Усіх. Усё міністэрства паўза. Нас ператварылі ў інстытут мудраметры. Папсуева, у што ператварылі? Вершыла, навукова-даследчы інстытут мудраметры. У аклады на 50% вышэй міністэрскіх. Паўза мурашка разгублена. А як жа я? Што будзе з маім апаратам? Вершыла, вас, Мікалай Ягоравіч, мы бяром у свой інстытут малодшым навуковым супрацоўнікаў. Будзеце разам з намі удасканальваць апарат. На яго даводку нам далі 10 гадоў. Мурашка, што? Якая даводка? Пра што вы гаворыце, Віктар Паўлавіч? Вы ж пераканаліся, што апарат дасканалы. Вершыла, я вас разумею, Мікалай Ягоравіч. Нават калі хочаце, крыху спачуваю. Але вы кажаце, не патрэбна даводка? Мурашка, не патрэбна. Вершыла, тады растлумачце мне, чаму яго раптам ні з таго, ні з сяго зашкалила і замкнула. Мурашка, не ведаю, упершыню такое здарылася. Вершыла, вось бачыце, а трэба, абавязкова, каб ніякіх нечаканасцей. У апарат там паверылі і далі нам 10 гадоў на яго дапрацоўку. Мурашка, ледзь не плача. Я ў канцы дня вам скажу, чым справа. З ім за упершыню такое. Не трэба 10 гадоў, дайце мне 10 гадзін. Максімум 10 дзён дайце, не больш. Вершыла па-сяброўску бярэ яго за плячо і адводзіць крыху ў бок. Вершыла ціха з асаблівым значэннем. Вы дзе працуеце, Мікалай Ягоравіч? Мурашка, зараз нідзе, звальнілі. Скарацілі, Вершыла. Калі гэта здарылася, Мурашка, даўно, 6 гадоў назад. Вершыла, жонка яшчэ не кінула? Мурашка, пакуль не. Вершыла, дзеці ёсць? Мурашка, двое. Вершыла, карміць іх трэба? Мурашка, пакуль яны мяне кормяць. Вершыла, і вы яшчэ супраціўляецеся. Мы ж вам даём пастаянную пасаду малодшага навуковага супрацоўніка. Вы не доктор навук? Мурашка, не. Вы што? Вершыла, і не кандыдат? Мурашка, не. Вершыла, больш высокую пасаду даць не можам. Праз год ці два атрымаеце ступень і будзеце разам з намі даводзіць патрошкі пакрысе свой мудрамер. Мы яго абавязкова зробім, Мікалай Ягоравіч. Мурашка крычыць, навошта ж 10 гадоў? Хопіць 10 гадзін. Вершыла, так трэба, Мікалай Ягоравіч, так трэба. Сама жартушка села ў вашы рукі, а вы яе трымаць не хочаце. Трымайце сваю жартушку мацней. Трымайце, а то, Вершыла не дагаварыў, у кабінету лятае залівака. Пальцамі рукі ён паказвае Вікторыю. Захлынаючыся ад шчасця, ён нават гаварыць не можа. Бегае і кожнаму па чарзе паказвае Вікторыю. Нарэшце з яго вырваўся пераможны кліч. Вікторыя, Вікторыя. Мурашка ў роспачы падае ў выпрабавальнае крэсла, закрыўшы твар рукамі, і апарат запрацаваў. Урачыста і велішна, якім чалавеку чалавечай мудрасці гучыць слаўся. Вершыла Міралюбаў і Папсуева уздрыгнулі ад нечаканасці і міжволі сталі вакол мурашкі ганаровай варты. Стаў і залівака, цяпер ужо паказваючы Вікторыю пальцамі абедзвюх рук. На гэтую ўрачыстай і велічнай ноце і закрываецца заслона.
1987 год. Итак, ребят, всем спасибо за просмотр. Напоминаю, что вы были на канале Unknown Well-Wisher. Буду очень благодарна, если вы поддержите мой канал, на него подпишитесь. Также у меня есть социальные сети, которые я активно веду. Переходим по ссылочкам в описании. Я надеюсь, что вы не пожалеете. Всем спасибо за просмотр этого видео. Если вы не смотрели вдруг первую часть и прослушали вторую часть, то посмотрите первую часть, вы тогда больше поймете данное произведение. Пишите в комментариях, что вы хотите, чтобы я прочитала. Совсем скоро будут видео также не только научного характера, а чисто мои влоговые, мои разговорные. Так что подписывайтесь, если не хотите это пропустить. А с вами была Unknown Well-Wisher. Всех люблю, целую, всем хорошего настроения. И всем удачи на экзаменах, если вы будете писать, я уже все сдала. Между прочим, я историю Беларуси на десяточку сегодня сдала. Вот, похвасталась.